Здравствуйте, гости дорогие! Добро пожаловать в мое царство, государство. Проходите, не стесняйтесь, отдыхайте. Наслаждайтесь. Кожны турслёт не абыходзіцца без лагера. І кожная каманда падыходзіць да яго стварэння па-свойму. Калінкавічы ў гэтым годзе абралі казачную тэму «Царэўна жаба». Рыхтавалі касцюмы, прадумвалі сцэнарый. І, як прызнаюцца самі удзельнікі, галоўным было дадаць гумар і стварыць добрый настрой. Готовились мы за 2 недели, тщательно все продумывали, придумали сценарий. Мы хотели немножко комичнее сделать, чтобы было интереснее. Комичность – необычная ситуация, как раз-таки подогнанные под турслёт. Поэтому оно будет смотреться весело. Мне очень нравится мой наряд. Для Хойніцкага района прыняць слёт – вялікая адказнасць. І першыя ж гадзіны гэта пацвердзілі. Надвор'е паднесла сюрпрыз. Напярэдадні адкрыцця разгулялася бура. Але замест панікі – наладжаная праца. Тых, хто прыехаў раней, не раздумваючы, кінуліся дапамагаць таварышам. Мы помогали людям, которые от этой бури улетели палатки. Мы помогали доставать из канав всяких, из поля вот этого вот. Доставали палатки, лежаки, ну и всякое такое другое. И все дружненько украсили. Хотелось бы представить наш район только с лучшей стороны и достойно. 22-й турслёт адзінства сабраў на Хойнікшчыне рэкордную колькасць удзельнікаў – каля 400 чалавек. З кожным годам геаграфія толькі пашыраецца. Калі раней гэта быў выключна рэгіён, то ў гэтым годзе да руху далучыліся суседзі з Бранскай вобласці. Мы хотели вот так кратко обозначить культуру русского народного быта. У нас можно заметить, что тут есть инструменты. Гусли, балалайка, у нас есть бытовые предметы, посуда под роспись русскую народную, у нас есть самовар, такие вот великолепные лапти. Кожны лагер – міні-раён. Адлюстроўвалі сімвалы сваіх раёнаў, культуру, нават вядомыя брэнды прадпрыемстваў. Единство, ни слова, а сила в пути. Когда рядом друзья, легче дальше идти. У костра, под небом, среди добрых людей. Этот слёт нам запомнится сотней огней. Удзельнікаў наведаў намеснік старшыні гомельскага аблвыканкама Дмітрый Алейнікаў. Гаварылі пра патрыятызм, матывацыю і сям'ю. Абмеркавалі год беларускай жанчыны. Моладзь задавала пытанні пра спорт и кадры. Атмосфера максимально доброзычливая. Они, как все молодые люди, хотят выделиться, хотят показать, рассказать о себе, задать вопрос, может быть, и не такой уже интеллектуальный, и такой уже, то есть имеющий какое-то такое значение. Но, тем не менее, они молодые, у них есть здоровый интерес к жизни, есть конкуренция между собой, поэтому здорово, когда вот такое происходит общение, а тем более на природе. Пасля сур'ёзнай размовы час для драйву. У праграме 3 дзён 14 конкурсаў. Турыстычная полоса, спартыўныя спаборніцтвы, творчыя нумары, бітва діджеяў. Кожны знойдзе занятак да душы. В турслётах бывали, опыт имеем, но здесь в первый раз. Хотим от турслёта получить положительных, хороших эмоций, провести время с пользой и, конечно, занять призовое место. У нас ребята же разносторонние приехали. Есть спортсмены, есть и творческие личности. Ну, у нас такая сбалансированная команда. Готовили и визитная карточка, и песни. Кто что будет делать, кто что будет закупать, что нужно будет привезти, как украсить. В целом все, каждый шаг, каждое все продумано. Потратили много сил, это того стоило. Впечатления только самые наиприятнейшие. Все очень ярко, эмоционально, круто. Мы вообще обожаем такие сходки. Мы всегда в своей компании. Мы всегда получаем огромное удовольствие. Очень любим вот эти вот все конкурсы вообще. Все препятствия. Мы все проходим на ура. Адзінства 2026 не толькі свята для гасцей, але і падарунак раёну з разлікам на будучыню. Да адкрыцця злёту комплексна добраўпарадкавалі тэрыторыю вадаёма на вуліцы Лермонтова. Цяпер тут ёсць валейбольная пляцоўка і абсталяваны зоны адпачынку. Пасля ад'езду удзельнікаў лакацыя застанецца жыхарам раёна. Вось так, весело, з запалом і па-гаспадарску Хойніцкі раён сустракае гасцей. Каля 27 каманд, і у кожнай з іх свая гісторыя. Тут вараць кашу, паляць вогнішчы, спяваюць пад гітару і праходзяць выпрабаванні на трываласць. Але галоўнае для іх нават не перамагчы, а пабыць разам, аб'яднацца. І яны з гэтым вельмі добра спраўляюцца. Дар'я Дрожжа, Александр Швыдакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель», Хойніцкі раён.